Вітаю вас у эфіры пара. Маю спадзеў, што гэтае відэа глядзяць у тым ліку афіцэры ўзброеных сілаў з Беларусі, якія сталі закладнікамі сітуацыі, закладнікамі вайны, развязанай Пуцінам і Лукашэнкам таксама. І магу пэўна сказаць, што некаторыя дзяржавы ўжо рыхтуюць мілітарную аперацыю па Беларусі. Больш падрабязна ў гэтым відэа, што гэта будзе за аперацыя, якія могуць быць наступствы і што павінныя зрабіць беларусы, каб усё пайшло пастаноўчым для нас сцэнары. Сітуацыя на сёння вельмі простая. Калі б расейцы атрымалі вайсковы поспех ва ўкраіне, рэальны вайсковы поспех, гэта пагражала б усяму захаду. З беларускага плацдарма. Найперш нашым суседзям Польшчы, гібридныя правакацыі ўжо былі, некаторыя лічаць, што ў прынцыпе это стан вайны, і Літоўскай рэспубліцы. І асабліва пасля таго, як у Беларусь, магчыма, завезлі тактычныя ядравыя боепрыпасы, а мы бачылі, што інфраструктуру для гэтага дакладна падрыхтавалі. Гэта не проста нейкае ПСО, гэта гатовыя рэальныя планы. Карацей, ёсць вельмі сур'ёзныя рызыкі для захада. А на захадзе пралічылі. Курская аперацыя гэта паказала, што пуцінскі рэжым зазнае дэстабілізацыю. Пра гэта пагутарым трошкі пазней, чаму это 100% здарыцца. І калі ў Расіі пачнецца смута, то захад будзе дзейнічаць. Найперш нашыя суседскія краіны праявяць такую ініцыятыву. Будзе аперацыя па Беларусі. І што здарылася днямі? У Польшчы аўтарытэтны генерал, экс-камандуючы сухапутнымі войскамі, не шавініст, вельмі адэкватны, паважаны чалавек, там мільённыя прагляды на Ютьюбе, у аўтарытэтным часопісе «Впрост» напісаў артыкул, які тычыцца Беларусі. Давайте вось некалькі цытат з гэтага артыкула. В прынцыпе, правільныя рэчы напісаныя, што час выставіць Лукашэнку рахунак за бандытызм. Ён скшыпчык называе, што сітуацыя на мяжы гэта вайна, што на руках Лукашэнкі кроў тысяч безвінных, но это наступ на Украіну з тэрыторыі Беларусі, я так разумею. Но это загінулы польскі памежнік, увогуле, як яны напружвалі, фінансава знясільвалі Польшу вот этими гібриднымі правакацыямі. Што Лукашенко пагроза всяму еўразвязу, што брусельскіх чыноўнікаў трэба взяць, прывесці на мяжу, паказаць, што робіцца, якая пагроза, адкрыць вочы. І трэба на шыі Лукашэнкі зацягнуць вязьмо, аддаць пад міжнародны трыбунал. І гэта павінна быць важная ўмова будучых перамоваў з удзелам захаду па вайне. І чаму б не стварыць, галоўны лейтматыў увогуле гэтага артыкулу, чаму б не стварыць у Польшы беларускі легіён па прыкладзе украінскага легіёна. Я вам скажу больш, што дзеянні ўжо адбываюцца, што ёсць структуры, там беларускі легіён ці беларускае вызвольнае войска, карацей, працэсы пайшлі. І гэта будзе створана, безумоўна, і, дарэчы, патэнцыял людскі нашмат большы, чым там удавалася сабраць ва ўкраіне, і ўзброеныя будуць па поўнай праграме. І аперацыя гэтая мілітарная будзе. А калі раптам складзецца сітуацыя, хоць падчас смуты ў Расіі беларусы адразу скемяць, так, што да чаго і чым скончыцца, не хопіць гэтага беларускага легіёна, ну гіпатэтычна не сабралі нармальную колькасць, з'явяцца добраахвотнікі, вайскоўцы НАТО, ну захацелі, дзяржава польская нават не ведала, і будзе рэалізавана гэтая аперацыя. Гэта толькі польскі кірунак, а ёсць жа Украіна, у якой з Лукашэнкам асаблівыя рахункі, яны ж публічна пра гэта не кажуць, а не публічна мы ўсё ведаем і разумеем, што будзе аперацыя па Лукашэнку. Дапамогуць вызваліць Беларусь. І ўвогуле гэтыя структуры беларускага вызвольнага войска, яны звязаныя з Украінай, звязаныя з полкам Каліноўскага, які сёння на ўсходзе Украіны выконвае баявыя задачы. Дарэчы, што там з полкам? На рацыі выйшла мая гутарка з выконваючым абавязкаў камандзіра полка Каліноўскага Паўлам дзядзькам Шурмеем. Вось што ён расказвае. Ваяры палка знаходзяцца на ўсходзе Украіны і прямо на дадзены момант выконваюць баявыя задачы. Пэўны час таму разыходзілася інфармацыя, там праблемы ў полку Каліноўскага ледзьве не развальваецца. Што ўвогуле адбываецца, што вот можна сказаць, якія сілы ёсць увогуле ў вашым распараджэнні? Ну, вы все ведаеце, што рэформы даўно назрэлі ў палку, яны пачаліся. Так, ёсць тыя, хто незадаволены гэтым, лічаць, што яны не патрэбныя, але усе баявыя падроздзелы працуюць разам зараз на выкананні баявого задання.
Так, пытанні і праблемы ёсць, але мы жадаем іх вырашыць як мага хутчэй. Што адбываецца ў палку? Полк адакрэмліваецца ад людзей, для якіх мэта была не наша агульнае вызваленне Беларусі, а якія мелі нейкія свае ўласныя мэты наконт палка, бачылі ім сваім прыватным войскам. Пазбаўляемся гэтых людзей. Ну, пехота, штурмавікі ёсць у вашым распараджэнні? Вось самае важнае. У складзе полка імя Кастуся Каліновскага, так, есть пехотны падроздзел, ёсць артылерыя, ёсць, зразумела, падроздзелы БПЛА, медыкі, сувязь. Все як павінна быць у любым войску. Ну, з танкамі і знішчальнікамі праблема, я так разумею. З танкамі нам няма дзе іх выкарыстоўваць, таму так, механізаваныя сродкі ў нас ёсць, а знішчальнікі абяцалі вось у хуткім часе ўжо нам даць, і таксама ўсё будзе добра. Ну вось у разе саслаблення Расіі, гэта тое, чаго мы чакаем. Калі вось украінцам атрымаецца развіць свой поспех, як вы лічыце, што можа пачацца ў Беларусі? Ну, мы ўсе маем надзею, што пачнецца паціху дестабілізацыя. Мы ўсе разумеем, што Лукашенко залежыць ад пуцінскага рэжыму. Трэба рыхтавацца, не думаць аб тым, што гэта калісьці там будзе, калісьці не хутка, і, магчыма, не мы нават гэтым будзем займацца. Не, трэба быць падрыхтаванаму, што гэта можа ў любы момант здарыцца. Сітуацыя можа змяніцца ў любы момант, і калі яны гэта не чакаюць, і толькі сваімі дзеяннямі яны могуць паказаць з народам Беларусі яны, ці проста з рэжымам Лукашэнкі яны яго кріпакі. Лепш пазней паказаць, што яны з народам Беларусі, чым ніколі гэтага не зрабіць. Паспрабаваць загладзіць свае памылкі вы маеце на ўвазе все-таки. Так. Беларускае вызвольнае войска ці беларускі легіён. Гэта будзе структура, это сённяшні полк памножаны на 20, добра ўзброеная структура. Так, каб можна было вырашыць задачы. І функцыянеры, якія гэтым займаюцца, беларускія функцыянеры, разумеюць, што калі ў Беларусь заходзяць буйныя кантынгенты, дапамагчы замежных дзяржаваў там пад выглядам добраахвотнікаў, то это так сабе для нас варыянт, лепш каб усё зрабілі беларусы самыя, іначай будзем вінныя. І іначай можам доўга расплачвацца. І на каго можна абаперціся? А на адэкватных афіцэраў ва ўзброеных сілах Беларусі, якія давалі прысягу Беларусі, а не Лукашэнку, а не злачынцам, якія разумеюць, у якую сёння мы ўляпаліся гісторыю. Яны стануць касцяком будучага беларускага войска. А войска нам патрэбна магутнае. Такое у нас геаграфічнае становішча. Хто ведае, што будзе наперадзе? Можа быць войска на манер ізраільскага, взяць і пераняць гэтую сістэму. Таму што нам трэба будзе бараніць нашу бацькаўшчыну, быць гатовымі да розных сцэнароў. Канешне, калі адбудуцца все гэтыя працэсы, то ў Беларусі будзе праведзена ілюстрацыя. Тыя падраздзяленні, якія замазаны ў вайне з Украінай, наўрад ці афіцэры, там жаўнеры, яны будуць мець нейкія перспектывы. Тут з гэтым ужо нічога не паробіш. Таксама тыя сілавікі ў Беларусі, так званыя праваахоўнікі, якія чынілі рэпрэсіі, чынілі генацыд, чынілі беззаконне, павінныя будуць адказаць. Базы ўжо сфармаваныя збольшага, гэтым займаюцца спецыяльныя людзі. І, я не ведаю, як са штазе, так? У такіх людзей, прынамсі, не павінна быць гэтых вайсковых пенсій. Тыя даброты, якія яны за нашыя падаткі атрымалі ад рэжыма, павінныя будуць яны гэта вернуць. А тыя людзі, у якіх увогуле рукі па локаць у крыві, павінныя будуць за гэта адказаць, і наша Беларусь затармозіць, і першай краінай свету мы стаць не зможам. Вось простыя словы, простыя развагі ад Паўла дзядзькі Шурмея. Зразумела, што без всякіх варыянтаў патрэбна ілюстрацыя. Трэба будзе зрабіць усё, што Беларусь не страціла суверэнітэт, щоб захавала свае тэрыторыі. Калі будзе адбывацца ілюстрацыя, то там будзе бачна, хто аддаваў наказы злачынныя, хто катаваў свой народ. Все гэта мы пабачым. Ну, у губазікаўцаў сённяшніх ёсць шанс далучыцца да... ужо быць сілавікамі ў вольнай Беларусі?
но их не так шмат. І мені здається, ось там якраз то самые адборныя кадры катаў. Здаецца, што там не шмат людзей, якія не аддавалі ці не выконвалі злачынныя наказы. Дакладна ось. Усе ж мы разумеем, што іх недарма параўнаюць з гестапо ў фашысцкай Германіі. Спадар Павел, даруйце, што я вось все-таки тут прашу канкрэтызаваць, мне проста цікава. Мне вось такія ў мяне флешбекі з 20-го года, вось гэтыя амапаўцы, так? Ну, людзі вельмі часта, вот гэтыя байцы звычайныя, яны не вельмі разумныя людзі, так? І можа быць, можна нейкую перапрашыўку ў мазгах зрабіць, все-таки IT-краіна. Вось амапаўцы, сілы спецыяльных аперацый, якія там лютавалі падчас разгонаў пратэстаў. Ёсць вось у гэтых байцоў шансы ўжо стаць сілавікамі у вольнай Беларусі і атрымаць пенсію ў 48 год? На мою ўласную думку, зноў жа ж, гэта моя ўласная думка, і не трэба казаць, я не кажу зараз за полкі Мякастуся Каліноўскага ці за іншыя структуры. Моя ўласная думка, што у амапаўцаў, як і з базікамі, гэтых шансаў нашмат менш, чым у цэлым у Збройных сіл Беларусі і Міністэрстве ўнутраных спраў. Чаму я так упэўнена кажу пра дэстабілізацыю Крамля? Вось гэтая курская аперацыя, давайце, не гледзячы на інфармацыйны шум, будзем аб'ектыўнымі, яна мае пакуль толькі тактычнае значэнне, да аператыўнага значэння яшчэ вельмі далёка, але яна ўжо агаліла праблемы пуцінскай Расіі па поўнай праграме. Паказала вось гэту прорву паміж ФСБшнікамі і вайсковымі, будучую варажнечу, якая прывядзе да дэстабілізацыі. Вы памятаеце, як нядаўна пачкамі затрымлівалі генералаў з атачэння Шайгу. Дарэчы, дзякую гэтым генералам за гэтую карупцыю, за паслабленне Расіі і гэтак далей. І, канешне, не затрыманыя яшчэ генералы, я перакананы, проста рыхтуюць змову супраць Пуціна, таму што ўжо ім падгарае, іх могуць затрымаць, несправядлівая сітуацыя для іх і гэтак далей. І нават разбірацца з гэтай курскай аперацыяй украінцаў прызначылі ФСБшніка Дзюміна, былога ахоўніка Пуціна. Не вельмі давярае вайскоўцам, ці я не ведаю, як гэта зразумець, але гэта відавочна паказвае, што вспыхнуць у Расіі можа ў кожны момант, і дэстабілізацыя можа настаць. І менавіта таму ўзмацнілі ахову Крамля. Яны не дыверсійныя групы украінцаў там чакаюць. Яны чакаюць сваіх жа, якія пайшлі на змову, каб скінуць Пуціна. Вот такая сітуацыя. Другі момант, это законы проста сацыялогіі. Я гляжу, ну добра, YouTube там абрэзалі ў Расіі ў значнай ступені, я гляжу нават TikTok, і там масавае незадавальненне. Пуцін робіцца ўсё больш нелюбімым. Будзе народны бунт. Дэстабілізацыя ў Расіі – это проста пытанне часу. Украінцы пралічылі, дарэчы, што калі не спадзявацца на гэтую дэстабілізацыю ў нейкай кароткай перспектыве, усё адно пры сённяшняй хадзе падзеяў Расія ўжо паказала ўсё, што магла. Засталося толькі ўдарыць ядравай зброяй. Нічога больш яны не могуць. І украінцы пры вось гэтых санкцыях, пры хадзе падзеяў пралічылі, што расейцам застаўся максімум год, а то і менш. Што ў іх сур'ёзныя эканамічныя праблемы, не будзе за што ваяваць. Дарэчы, праблемы з артылерыяй у іх пачнуцца да такой ступені, што пачнуць руйнавацца фронты. Галоўнае, каб не было ніякого перамір'я, я вам кажу дакладна. Это тое ва ўкраіне, вось, у украінцаў, у экспертаў вайсковых, так у вайскоўцаў ёсць абсалютнае разуменне, трэба пратрымацца максімум год, і фронты пачнуць руйнавацца. А ў Расіі самой здарыцца дэстабілізацыя, крушэнне эканамічнае, у Беларусі, дарэчы, таксама. Мы ж прывязаныя экспартам да Расіі большым на 60%. І пачнецца не зараз, паўтаруся, дык праз год. Все адно гэтыя працэсы будуць у хуткім, адносна хуткім часе. І Лукашенко все гэта разумее. Разумее, што ў яго фактычна безвыходная сітуацыя. І таму ён проста не стрымліваецца ў выражэннях, і ў інтэрв'ю проста праз хвіліну дапускае такія калгасныя абразы ў бок нелюбімага ім Захада і Украіны. Это общая Беларусь и Россия война против этих зверей. Пусть бьют друг друга украинцы, русские, пускай в этом котле все подохнут. Это высокопоставленные лица об этом говорят.
Ну, это безумцы, самые настоящие безумцы. Поэтому, ну что о них говорить? Ну чаму Лукашенко злуецца? А таму, што ён разлічваў на блатной педалі, што вакол все дурні, а ён праверне гандаль палітвязнямі, там лібералізацыя, дыверсіфікуе экспарт зноўку без праблем, што это яму ўдасца, а все, табе ўжо не даруюць. Табе не даруюць эту гібрыдную правакацыю на мяжы з Польшай. Тое, што ты расейцаў прапусціў праз беларускую тэрыторыю, тое, што ты суагрэсар, тое, што ў цябе рукі па локаць у крыві. І рэпрэсіі супраць уласнага народа, генацыд, удар па дэмаграфіі табе таксама не даруюць. Проста, злачынца, у тым ліку вайсковы злачынца. Это страшны чалавек Лукашенка. І лукашэнкаўскаму рэжыму, я пэўна ўжо магу сказаць, яму будзе канец. Нам, беларусам, па сітуацыі на сёння вельмі важна не ўляпацца ў ядравую правакацыю. Іначай расплачвацца давядзецца вельмі-вельмі цяжка. І не ўляпацца ў паўторны напад на ўкраіну сваімі сіламі, ды любымі сіламі. Іначай таксама расплата будзе вельмі цяжкая, таму калі ўжо пагоняць, значыцца, там на беларуска-украінскай мяжы ваяваць, все, трэба падымаць бунт, іначай это будзе для Беларусі мець цяжкія наступствы. Ну а в цэлым, калі ўсё складвацца будзе больш-менш станоўча ў плане працэсаў, безумоўна, я думаю, это ўжо все разумеюць, Беларусі патрэбная дэмакратыя, справядлівасць, вяршэнства права, што вельмі важна. Беларусь не павінная быць мянтоўская дзяржава, якая ваюе з уласным народам для таго, каб забяспечыць вечнае кіраванне калгаснаму фюрэру. А патрэбнае моцнае, магутнае войска сусветнага ўзроўня, якое магло б гэтую дзяржаву бараніць, а не было б нейкім прыспешнікам, нейкім сатэлітам, каго б там не было. Я кажу не толькі, дарэчы, пра Расею, каго б там не было. Я спадзяюся, астатняе зробіць беларускі народ. Беларускі народ – это унікальны народ у плане самаарганізацыі. Абсалютна мы маем патэнцыял стаць першай краінай свету. У мяне пра гэта выходзіла шмат відэа, я зараз не буду паглыбляцца. Хіба што я не ведаю, хіба што яўрэі могуць также самаарганізавацца, і то там былі нашыя людзі і дапамагалі. Таму ўсё ў гэтым плане будзе добра. Калі пачнуцца працэсы, калі будзе пара, вы будзеце праінфармаваныя. А цяпер пара трымаць нос па ветры і рыхтавацца да апісаных мной працэсаў.